Першое у Беларуси профессийное поле для мини-гольфу появилось у Могилеве. Оно побудовано за кошт инвесторов и отповедает усім международным стандартам. Познайомиться с аристократичным видом спорта можно любые. Гэта магілёўскае поле для мінігольфу пакуль адзінае ў Беларусі, якое адпавядае міжнароднаму ўзроўню. Гуляць тут могуць адразу некалькі каманд. Першае выпрабаванне чэмпіянат краіны правялі адразу пасля адкрыцця. Спаборніцтва нагадвалі сяброўскую сустрэчу, падчас якой і нарадзілася ідэя правесці ў Магілёве нават чэмпіянат свету. Гэту пляцоўку пабудавалі прыватныя інвестары. Калі яны зладзяць яшчэ адну побач, будуць выкананы апошнія патрабаванні сусветнай федэрацыі. У нас уникальная неповторимая природа. И если сегодня в сочетании, чем располагает Могилев, ландшафт, река Днепр могущественная, вот этот смешанный лес, чистота воздуха, они очень будут привлекательны. Калі Могилев отправит замову на чемпионат света, его смогут провести про 3 года. Дарэчы, в планах Белорусской ассоциации активно развивать в областном центре и классичный гольф. Нават открыть спортивное отделение. Место под будовництво гольф-арены улады в области обещают найти. Андрей Шуляк, Александр Тарасов, Новини Регион. Новый спортивный объект.